Уначы з 26 на 27 ліпеня ў райцэнтры Лёзна на дратах высакавольтнай лініі быў вывешаны нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг. Да сцяга прымацавана цыдулка з подпісам «Мірон». Асоба Мірона невядомая. Застаецца таксама таямніцай, дзейнічае ён адзін, ці гэта псеўданім групы людзей. Нацыянальныя сцягі па ўсёй краіне будуць вывешвацца амаль 2 дзесяткі гадоў. Мірон размяшчае іх у цяжка даступных месцах. Часам камунальшчыкі цэлы працоўны дзень выдаткоўваюць на тое, каб зняць сцяг. У асноўным Мірон дзейнічае ў Віцебскай вобласці, але здараецца, што ягоныя сцягі апынаюцца ў Мінску і іншых буйных гарадах. Невядома, ці той гэта Мірон, ці яго паслядоўнікі. 14 траўня 98 года, у трэцюю гадавіну рэферэндума аб змене сімволікі, Мірон вывешвае нацыянальны сцяг наўзамен чырвона-зялёнаму на даху Віцебскага гарвыканкама. У нулявых Мірон зладжвае цэлыя акцыі. Да пэўных дат вывешвае сцягі адразу ў некалькіх месцах, альбо робіць гэта на працягу некалькіх тыдняў запар. Пра Мірона пішуць нават дзяржаўныя выданні. Апошнія сцягі Мірона былі развешаны на пачатку 2010-х. Яго асоба так і не была высветлена.